Усім прывітання, гэта моя першая потоковая трансляцыя на платформе youtube.com. З вами Лясліс, давайте знаёміцца, як ваши справы, якое надвор'е на вуліцы, а у нас тут дождь. Гульне, конечно. Так-то аномальная жара. Хотя, какая аномальная жара, коли она здарается кожное лето? В чым ее аномальность? Невядома. Окей, гэта спадзяюся кароткі гайд праходжання па вось гэтай вот неверагоднай гульне. Не будем затягивать. Так, тут я киберкотлета, как можете побачить. Все пройшоў. Это я так сам пройшоў. Але прыйшлося выдаліць сейф. Окей, пачынаем. Зараз пакажуць мультик. Я паспрабую яго опісаць. Карацей, нейкая сям'я, братец наш тупой, чымсьці нападае на нас, але на нас хтосьці нападае іншы. Напэвна, гэта паляўнік з кампаніі паляўніка, але не, магчыма, не. Наша матуля ідзе ахоўваць нас. Братец таксама ідзе за ёю. А мы... самые умные засталіся у окопе. І чамусьці здараецца выхад смерці з Death Stranding. Што гэта азначае, потым відавочна зразумеем. Магчыма, нават гуляем не за того шала, які сядзеў у акопе. Потым вы поймете, што чамусьці мы стараемся ствараемся больш такімі фіолетавымі, што ли, як наша матуля. Окей, мы ідзем униз. Окей, гэта Rain World, платформер з элементамі выжывання. Магчыма, яго так апісаць. Фак, у мяне няма кап'я. Можна меня адчапіцца ад мяне? Окей, гэта моя першая смерть. Нічога страшнага. Такое яшчэ будзе разоў так. Без концу, конечно же. Окей, тут круты мувмент ёсць. Я не трэніраваўся. Перад тым, як пачаць, я спадзяюся, хоць небудзь што-нибудь успомню. Ось одна з тэхнік. Окей, тут яшчэ гэты чортаў кунігас. Можна яго забайціць. Ось, так гэта робіцца. Тут таксама круты графен. Паглядзіце на гэты RTX цені. Ой, окей, придется проходить еще раз. Я спачатку гульню праходзіў на клаве. І цалкам гэта добры экспірыенс.
Але ўсё ж таки рэкамендуецца на геймпадзе. Поэтому будем слухаць умных пиарщиков. Як вы адносіцеся да Steam контроллера новага? Я нічога про него не думаю. Я ведаю. Лепей Steam Deck. Адразу. Конечно, яны выконваюць розныя цэлі. Але по тыпу, калі б не быў бы які-небудзь контроллер, які, ну, fuck you. Что за меня з... Как? Fuck. Окей. Это будзе больш, чым я спадзяваўся. Бо тут пролог праходзіць за минут 30, а пакуль толькі за 30 минут мы ўжо памёрлі раза два. Окей. Аж мы так говорил об Steam контроллеру. Вы зашли на гайд проходження, а это размаўляльны стрим. Я забайтил. Ладно. Окей. Да потому что Steam контроллера некие инновационные стыки. Не магнитные, а... Ну, короче, какие-то некие крутые стыки. Стики. А я не упэўнены, наколькі яны адрозніваюцца ад тых, што былі дагэтуль на нейкім там Xbox-аўскім геймпадзе. Альбо PS-ным. Бо на PS-нам яны наогул просто самыя кітайскія, якія мажліва прыдумаць. А маюцца амаль адразу. Что еще там есть? Steam контроллера цікаво. Гироскоп? Ну, я не ведаю. Столица з геймпада гэта кринж полный. Я на всякий ляки выпадок возьму копье. Асабліва калі тут кунігасы бегаюць. Так я обрабовать скавенджеров не буду. Ага, во боженька покарая потом. А яшчэ прышпіл, хочаце прышпіл, дык вось, ведаеце, Steam Махіхіна. Steam Макіна. Дык вось там одна плашка оперативной памяти. Что? Я не ведаю, можно ли там уставить вторую по типу? Але... Нет, конечно, не все равно. Одна там плашка, альбо две. Але ўсё ж таки... Тирать производительность, закон этого трохи можно выбить. Так, и мы идем... Цалкам тут только один путь ёсць. Яго мы будем прытрымлівацца. По крайней мере, я паспрабую. Які гэта путь вам знаць нельга. Бо
Кожны, хто гуляў гэтую гульню, гэты путь праходзіў літаральна разоў 100. І гэта не жарт. Ён літаральна у кожнай кампаніі. Это просто жарт. Хаця б тут до 5 галік не патрэбна ісці. Калі б яшчэ гэта было бы. Просто... Хаця, калі б до 5 галік было бы падарожжа, то, напэўна, нават і людзі бы наадварот абрадаваліся. Бо якраз такі 5 галік тут і няма. Я нават чат не читаю, потому что я боюсь альтабаться. Я, конечно, могу поставить на паузу, але калі я зайду з паузы, то я посираю усю концентрацию. Все ж таки лепей. Я застраў у гэтым хунігасе. Неяк падлагивае гульня на мой конт. По типу, что гэта за хрень такая, что зараз адбылася на экране. Магчыма, не кштавала таго ламаць гэты попкорн. Хаця, якая розніца па сутнасці. Fuck you. Яшчэ і бароніцца. Окей, ладно. Яшчэ 2 попкорны і можам адпачываць. Реально, сапраўды, як быццам нейкі хардмод уключаны. Что немагчыма. Окей, ладно, идем. Ладно. Такое яшчэ здарыцца. І яшчэ цікавыя факты ёсць аб Steam Макіне. Графічны працэсар, альбо як гэта завецца ў народзе відэакарта прошлого пакалення. Хаця, ну, канешне, гэта будзе дзешэвле. Якая розніца цалкам. Бо відэакарты... Я зараз не ведаю, які прок, які... Ладно, пробачьте. Які сенс у відеокартах ад AMD? Потому якой працы яны лепей за NVIDIA? У гульнях? Ну, але ў гульнях ёсць RTX. RTX на NVIDIA лепей. У NVIDIA ёсць DLSS. Кринжово, конечно. Ну и самое головное... Окей, можем идти наверх. Самое головное у NVIDIA есть... Куда? Куда? User Authentication failed. Иди к черту. Не для сябе зроблена, гаворыць мне праграма. А я і не... Супраць. Окей.
Как я говорил минут... What the fuck? Что за ты сцяной? Чамусьці разраб ніжнюю сцяну... Яна карацей не цэпляльная чамусьці. Як гэта? А, ну... Окей, ладно, яны наадварот цэпляльныя. Карацей, яна чамусьці не цэпляльная. Як быццам гэта нейкі тролінг. Каб ця змея з'ела. Лізард. Як называюцца фуры, якія лізарды? Скеллі? Напэвно. У сартах лайна разбіраюся. Так. Это уже другая лока. Нічого не адрозніваецца ад папярэдняй. Тут просто транзитом. Можем поспать, напэвна. А толькі ежы за няма. Я трохі не па... графіку карацей пайшоў. Закон гэтага за 30 хвілін мы не пройдзем пролог. Але за гадзінку, спадзяюся, пройдзем хаця б. Пролог тут цалкам чыловы. А як праходзіць яго пры кожным праходжанні, можа трохі задаўбаць. Задзіўбаць. Fuck you. Ладно. Окей, раней гэта кармацвет даваў. Кармаквет. Бачнасць небачнага, але гэта змянілі з патчам. Потым пабачышыся, аб чым я гавару. Абавязкова. Окей. Ось так вот патрэбна забайціць неяк. Окей, можна і так цалкам. Я небяспечна пайшоў. Цікава, а вы чуеце наогул музыку? Потому што я адчуваю яе дастаткова громко, гучна. Зараз пагляджу на стрыме. Але перад гэтым зайду... Какая разница? Progress not will be saved. На жаль. А яшчэ гульня працуе нават у альтабе. Где гэта? Окей, пачакайце. Зашыльцеся. Что-нибудь такое зрабіце. Ну, кады музыка ушла. Так.
Окей, я вяртаюся да вас. Цалкам гук добры. Я, канешне, ён паніжаны. Гэтаму я не магу яго ацаніць. Але музыка не б'е па вушам. Якія багуліны. А не, гэта не багуліны. Іх просто там двое. Гэта яшчэ... А, гэта... Камавік. Там зверху хтосьці. Я нават чую. Я нават бачу партиклы. Я падманваю. Так, зараз мы побачым першы адгалосак. Эко. Не ведаю, як его. Можна по-беларуску абазваць. Пускай няхай будзе эко. Я ўжо і не памятаю, як его там завуць. Spinning Tops на ангельской, то бок верчушуся Стоп, эта хрень называется Юла. Окей, мы сустряли Юлу. Окей, я диалог можна скіпнуть, але... Яна просто настроить. Яна угол усю гульню будзе настроить. Але ў канцы скажа, што мы стали нейкім богом. Это адзінае, што она скажа, што хоць неяк звязана з лором. Дальше наш герой стаў чуць святлей. Але ў гульне гэта не пабачыць. У галоўным меню ён стаў трохі святлее. Як наша маці. Што памёрла. Трохі забыў, як тут. Мувмент. Прафесійны працуе. Тому спидранам будзе складана. Окей, можем съесть эту хрень. Навошта? Чому мне? А, фак. Це прям зусім будзе працягла. Ну ладно, потерпим. Крыху. Чымсьці там тое графіці на сцяне позади мяне нагадвае Спамтона з Дельтаруны. Я, калі што, Дельтаруну ніколі не гуляў. Ну так. Все свои. Это не анимешник на ЭТР. 100%. Так, окей, идем наверх. Як быццам трохі геймпад падлагивае. Я не ведаю, як эту хрень рабіць. Просто не хапае мышачнай памяці, каб усё гэта помніць. Так, униз. Я ж об этого начал пропенетрировать.
копьем. Так, вниз лезем. Там буде знову красна ящериця. Цалком тут заўсёды стаіць. Але можа падлагиваць і не ісці да мяне. What the fuck is that? Окей, ладно. Да, просто яшчэ чапай мяне за непрыстойную мясціны. Сужаем пошлую ліяну. Так, это чау. Этого джентльмена патрэбна пропусціць. Альбо просто забіць. Какая чертова розніца. Так, ён выжыў. Окей. Спадзяюся, браткоў мне пазаве гэта. Пан чачэнец. Не туды. Fuck you. Просто які ён вёрткі. Рэчы, у кожнага з гэтых скавенджераў, мусоршчыкаў, сметнікаў ёсць свае перкі. То бок адзін больш можа ўварачвацца, другі больш меткі, трэці а цябе адразу заб'е, калі сустрэне. Але по тыпу этого ніяк не пабачыць. Толькі пад лупай, калі ты загрыш іх, што вось гэтат от меня увернуўся, а вось гэтат меня забіў. Напэўна, ён быў пракачаны нейкі. Так, окей. Ще одно на графіці. Я одразу вибрав 3 вілки. Так. Пакуль пойдзем уніз і потім працягнем ісці по тунелю метро. Так. Хоп, хей, ла-ла-лей. Будем резать москалей. Потрібно було розбавити чекання. Тут я меньше пам'ятаю, куди йти. Я сподіваюся, не потираємося. Так, это жовті черві. Сможе не ведаю. І нічого не робить. Прям зусім. Але калі яны будуць фіолетовымі, то яны будуць трохі больш карыснымі. Але гэты квест не скончыў ніколі.
Поэтому нават і гаварыць не буду. Але потом их придется собирать по всей карте. Так. Цалкам мне просто надо найти наперад. Лёгка казаць, але каб ісці наперад, надо ісці назад. Все было написано у Библии. Вы читали послание от Алисы? Там, дарэчы, мяса ў гэтых рэйнях. Так, просто цікавы факт. Хвакт. Фак, не сюды. Ага. Так. Дарэчы, нават і не ведаю, навошта там гэтае мяса. Бо тут працуе не так з кансервамі Бондрю, да? Я сапраўды не ведаю, што гэта там. Але вегада разрабаў, тыпу. Спачатку малюем, потом прыдумваем. Не наадварот. Так, окей, напэвна, нам направа. Што гэта у нас тут? Жоўтыя камавікі. Окей, ладно, гэта памаранчевы. Дарэчы, іх можна з'есці. Так, тут смірмі лятаюць. Можна з'есть камавік. Фак. Што гэта за хрень? Окей. Хоть так. Окей, теперь просто пачынаецца залаз на гору. Калі б мне не было лямпады, ліхтарыка, было б значна складаней, конечно, праходзіць гэтую лакацыю. Цікавы факт, але гэта хрень, гэта кап'ё. Не упэўнены, што я змагу вам паказаць. Ладно, потым паспрабую. Так, тут нейкі чэлес чорны. Кожны раз яго сустракаю і просто разважаю о тым, навошта вы іх тут добавілі. Але ён тут ёсць. Вось ён. Куды мне его? Ня-ня. Ня-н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 я. Тут нейкае заражэнне ўжо пачынаецца. Важно, мы ідзем уніз.
Направо. Як я розумію, сюди. А потім сюди. Як там цікаво, ці проходження. Я, на жаль, не включив таймер, але вже поздно. Я думаю, можно взять эту флешку. Даже не глядячи на то, что гульня прям зусім пиксельная. Ну, не прям пиксельная, але она у низком разрешении. Але что у дополнениях, что самое главное у основной гульне, вельмі добрые шейдеры. То бок шейдерами тут праца невероятная. Fuck you, Charlie. Okay. You can come to me, Nerawar. Let's talk about how to get spanked by 20 niggers. You like this? Of course you like this. Okay. Нічого не потирала, кроме снотости. Цікаво, як гульня працює, як гульня виглядає у Юінсі? По типу, сцени та повинні бути пререндерені. Пререндери. Як це? Короче, зроблений прес пререндерит. Але... А як працює тіні? Як працює... Ось це, наприклад, ефект. Все, гэта шейдеры, напэўна. Просто відавочна, што заднікі у гульне гэта картинкі пререндераныя. Все. І так. Не, напэўна, гэта не пререндерыт. Бок это полупререндерыт. Хотя, а што перашкаджае на пререндерыт слой накласці шейдер? Як тут зроблена, напрыклад, якіх это трэці слой накладзены воблакі. Як, дарэчы, а колькі гульня, я хацеў казаць, патрабуе відэакарты? Быццам 0. Я стрым ідзе. Там ж усяго 16%. Ох, як жа мир закараптился.
Хотя насамрэч не так много шмат эффектаў красивых, прыгожых. Па сутнасці толькі гэты партиклы і нейкі цветакор. Не прав, чтобы нешта змянілася. І, конечно, гэты чаў. Мне, конечно, зараз заб'юць. Калі што, гэта быў блокпост. Цалкам больш нечего распавесці. Так, пакуль можна паглядзець у чат. У чаце одни прывиды. И можем пожрать. Окей. Один слот. Один слот не... Окей. Чуть не помер. Амаль не помер. Окей. Не прошло и... Зараз погляжу кольки. Не пройшло и 30 хвилин стрима. Як... Ладно, пройшло 43 хвилины стрима. Як мы пройшли пролог. Я памятаю, што я проспідраніў яго за хвилин 30. Дакладней мог проспідраніць. Зараз, канечне, подзабыў тэхнікі, яшчэ мне застопіў чаў. No need to stand on, but don't be too proud. Oh, I can see your reflection. Behold, trumpet by flying star, tortoise ribbed by crowning fin, bullet into ears by winging wings. Oh, a world of cheese and clouds and beaks. Forever and forever when. Окей, мы атрымалі. Я даже не ведаю, што намалявана на гэтым малюнке. Маё адзінае разуменне, што это, магчыма, чэрвь пустыні по тыпу ён нясе нас, а у нас сядзіць нулявая карма. Карацей, артхаус. І мы заспаўніліся тут. Звычайны спаун. Окей. Хаця б не памёр. Так, зноў гэты скавенджеры. Яны настроены не на размовы, так кажам.
Фак. Чомусь мне уключилася тема, коли тебя забивають. Фак, я з'їв кармацвет, але я пайшов не в ту... не в то горло. Так, окей, тут просто пробігаємо. А, тут потрібно коп'є. Коп'є. Ой, ще этого шалика можна, можливо, взять. Фак, я викинув коп'є. Ну, дурень. Нельзя менять хлопца на бабу. То есть все... Ну что это за хрень? Ты бы вошли, куда копье влетело? Хнык. Ладно, не важно. Але и про себе нельзя забывать. Так, окей. Его мы заб'ем. Нарешті могли побачити, що автонаводка існує. То бок, коли ти уплотную к ворогу, то ти б'єш його автонаводкою одразу. Це особливо можна побачити у Close Quarter файтах, комбатах. А, тут тепер не буде. Ех. Як жаль. Я помню так. Что? Чау. Что с тобой не так? Вы ж просто... Отчапиться. Это все пригоже, конечно. Кунг-фу прийоми, але можна мне копье? Я хочу идти на яго с каменем. Каменем. О, может ли побачить фиолетовые глаза воши. Тепер я ведаю, як їх отримати. Гайд проходження, нагадую. Сказав, що у гайді проходження автор не може щось нове познать. На твоем месте я бы стелил, я бы был, я бы был, я бы был. Какие подозронные пузырьки. Так, тут будзе гэты кунігас. А, яго з'ел. Зараз побачим, хто. А, не побачим. Тайна у супе. Что мне вельми больно. Аж стример
згінаецца прям на стрыме. Ой, не сюды. Можна засейвіцца, але... Ну вот что. Так, ладно. Як бы свой стример, ідзе адпачываць, а то ён загнецца хутка. Калі што гэтай хрэні можна наносіць урон, але не ў тым сэнсе, што па сабе. Ён помер. Куды тут далей? Быццам... Окей. Спрабуем таким кірункам. Невядома, што адбылося. Якія багуліна. Fuck you. Куды мне? Не к этому чалу. Окей. Можна сюди пайсці. Якого чорта тут стоїш? Калі што, гэты кам, і ён забівае. Якая гомафобная гульня. Не для гомагіїв зроблена. І што гульня... Калі я апошні раз гуляў, было менш багаў. Што гэтай вадой? Чому ён такая лагучая? На мой конт. Я потапу... Не прям упэўнены, што гэта так павінна было быць. Где? Так ладно, сюди потрібно. Окей, ладно. Скончую стрим, а то я не хочу протягивать. Треба трохи адпачыць. Наступного стрима не будзе. Сапраўды, надо адпачыць. Што, ладно, не ведаю. Калі будзе наступны стрим, можа праз тыждзень. Калі не, то... Як же цяжка.